Падкасты Радыё Свабода. Падарожжа ў БНР з Сергеем Шупам. Вітаю ўсіх слухачоў, удзельнікаў нашага гістарычнага падарожжа. Сёння мы пагаворым пра самую значную падзею, якая адбылася ў Беларусі ў 1917 годзе і стала бадай што ключавой у гісторыі беларускай нацыянальнай рэвалюцыі. Гаворка пра усебеларускі з'езд, які адбываўся ў Менску ў снежні 17-га. Тыя падзеі, якія адбываліся на з'ездзе, нагадвалі хутчэй тэатральную дзею, такую сабе эпічную драму. Менск, гарадскі тэатр, сённяшні купалаўскі, 7 або паводле новага стылю 20 снежня 1917 году, 8 гадзін 45 хвілін вечара. Пачынае старшыня з'езду Сымон Рак-Міхайлоўскі. Народ беларускі, мне выпаў вялікі гонар адкрыць гэты з'езд. Праз вашы плечы я бачу ўсю Беларусь. Яна стаіць перад вамі змардаваная, поўная тугі і надзеі. Па яе схуднелым шчокам цякуць слёзы. Беларусы, вы прыйшлі сюды сказаць сваё слова, дык працуйце на дабро свайго народу. Няхай жыве вольная Беларусь. Заля сустракае гэтыя словы бурлівымі воплескамі. Вайсковы аркестр грае марсельезу. Крыкі «Ура!», словы марсельезы. Адзін дэлегат абвяшчае «Няхай жыве Беларуская рэспубліка!», авацыі зноў марсельеза. Дэлегат з ложы запрашае ушанаваць уставаннем памяць усіх, хто паклаў сваё жыццё за бацькаўшчыну і свабоду. Усе ўстаюць. Аркестр грае пахавальны марш. Тым часам ззаду стала для прэзідыуму становіцца хор у нацыянальных строях. Як толькі хор заняў сваё месца, з яго выходзіць юная яго удзельніца і ў гарачай прамове вітае з'езд ад вучаніц беларусак. З'езд адказвае ёй бурлівымі воплескамі. Вітае з'езд рэжысэр беларускай драмы і камедыі Ждановіч. Воплескі. Следам за гэтым зноў спевы. Беларуская марсельеза «Ад веку мы спалі», беларускі гімн «А хто там ідзе» і беларускі рэвалюцыйны гімн «Кроў нашу льюць даўно ўжо каты». Пасля кожнага выканання зноў жа бурлівыя воплескі. Эўфарыю ўрачыстага адкрыцця з'езду азмрочыў першы канфлікт з цёмнымі сіламі. На сцэну выйшаў прадстаўнік латышскай секцыі пры Менскім камітэце РСДРП, а заадно і наркам унутраных справаў заходняй вобласці Рэзаўскі і заявіў: «Мы стоим за братство всех народов, не должно быть деления на нации». Для ілюстрацыі сваёй тэзы бальшавік паказаў на беларускі сцяг над трыбунай і запатрабаваў скінуць этот флаг, назваўшы яго нацыянальнай тряпкай, і замяніць яго красным знаменем інтэрнацыянала. У зале ўшчаўся неверагодны вэрхал, крыкі «Прэч! Далоў!». Да аратара кінуўся немалы натоўп дэлегатаў, яны вывалаклі яго за сцэну. Дэпутат з'езду генерал Канстанцін Алексееўскі падышоў да трыбуны і пацалаваў сцяг. Падкасты Радыё Свабода. Падарожжа ў БНР з Сергеем Шупам. Бальшавікам, якія далі дазвол на правядзенне з'езду, з кожным днём ён падабаўся ўсё менш і менш. Нейкі час яны спрабавалі ўплываць на яго працу знутры. Галоўнакамандуючы Заходнім фронтам, адзін з бальшавіцкіх верхаводаў Александр Мяснікоў даслаў тэлеграму бальшавіцка-лева-эсэраўскаму крылу з'езду. «Сообщите товарищам, чтобы на съезде белорусов они произвели переворот умов, раскол и выяснили буржуазность его. Это требуется». Переворот умоў правесці не ўдалося, з'езд працягваў гнуць сваю лінію, і тады падключыліся іншыя механізмы. Старшыня ваенна-рэвалюцыйнага камітэту Заходняга фронту Карл Ландер шле загад ужо згаданаму Рэзаўскаму.
Предписывается вам, имея в своем распоряжении достаточную вооруженную силу, оцепить здание, где происходит заседание Белорусского съезда, арестовать президиум съезда, а равно избранный орган краевой власти, оставить со съезда товарищев большевиков и стоящих на точке зрения советской власти, а сам съезд объявить распущенным. Разгон з'езду стаўся першым адкрытым сутыкненнем беларусаў з расійскім бальшавізмам. Уначы з 17 на 18 снежня старога стылю пачалося галасаванне за рэзалюцыю. Сакратар пачаў зачытваць першы з 15 пунктаў, калі раптам да стала прэзідыума падышлі трое. Начальнік менскага гарнізону Крывашеін, наркам унутраных справаў заходняга фронту Рэзаўскі і камандзір першага рэвалюцыйнага палку Рамнёў. Старшыня дае слова Крывашеіну, п'яны начальнік гарнізону нешта сіпіць, кепска чуваць, язык заплятаецца, чуюцца толькі словы «пад відам мягкіх лайкавых перчатак, пад відам мягкай пуховай пасцелі». Гэтыя словы могуць застацца ў гісторыі такой самай крылатай фразай, як вядомая «караул устаў» матроса Железнякова, прамоўленая 3 тыднямі пазней у Петраградзе у падобных умовах пры разгоне расейскага устаноўчага сходу. Замяшанне перапыняе Рэзаўскі, які абвяшчае, што распускае з'езд, лічыць прэзідыум арыштаваным і загадвае Рамнёву увесці ў залю сваіх ваякаў. Усё завалтузілася, загаманіла, нібы пчолы ў вуллі. Так удзельнік з'езду Макар Косцевіч апісвае пачатак першага бою за беларускую свабоду. Безабаронная сялянская і салдацкая маса кінулася ратаваць прэзідыум. Але сілы няроўныя. Арыштаваны прэзідыум выводзяць, абаронцы з'езду зацягваюць марсельезу, з другога канца залі чуваць «адвеку мы спалі». На месцы арыштаванага з'яўляецца новы прэзідыум, пасярод залі вырастаюць барыкады, прымаецца рэзалюцыя пратэсту. Дэлегаты з'езду забыліся пра ўнутраныя падзелы і фракцыі і бароняць свае грамадзянскія правы перад дзікунствам і гвалтам. У мітусні вакол новага прэзідыуму Крывашеін падыходзіць да прадстаўніцы беларускага абласнога камітэту Зінаіды Юр'евай, грэнадзёрскага выгляду дзяўчыны, і кажа «Ты, красотка, поедзеш са мной в аўтамабіле». Юр'ева б'е Крывашеіна па твары. Крык, гоман, зноў гукі жалобнага маршу. Зразумеўшы марнасць далейшага супраціву, з'езд пакідае залю. На вуліцы ўжо днее, 5 гадзіна раніцы. Удзельнікі сходу накіроўваюцца за арыштаванымі ў штаб бальшавікоў на Падгорнай вуліцы, спяваючы рэвалюцыйныя гімны. Падкасты Радыё Свабода. Падарожжа ў БНР з Сергеем Шупам. У архівах БНР захавалася сведчанне невядомага ўдзельніка з'езду, якое ўражвае цыцэронаўскім стылем. Абодва асобнікі тэксту падпісаныя псеўданімамі Язэп Палескі і Агасфен. В момент, когда так называвшийся начальник Минского гарнизона, большевик Кривошеин, надвинув фуражку на брови и зажав в зубах папиросу, произносил свою патетическую речь перед подлинными избранниками белорусского народа, а большевистский сатрап Резовский метался из стороны в сторону по эстраде, пытаясь найти сторонников своего подлого дела, я почувствовал, что совершается величайшее событие в истории белорусского национально-политического возрождения. Просыпается народ-богатырь, вековечным сном спавший под тяжестью беспросветного классового гнета, поругания человеческих и национальных прав, насилия над личностью гражданина. Я понял и воочию увидел рождение народа, воскресение национального самосознания, полное необычайной внутренней красоты и окруженное ореолом мученичества. Меня затем уже не испугал ни топот ворвавшихся вооруженных инфантеристов, ни грохот мгновенно вырастающих баррикад, ни даже направленные на меня штыки и приклады безответных рабов лжесоциализма. Народ родился, воскрес народ. Беларусь пришел в мир, чтобы дать мир всему миру. Пышным букетом расцвела в душе радость за судьбу Белоруссии. Хотелось обнимать братьев-белорусов и вместе с ними умирать ради воскресения страдальца народа.
Напряжение достигло кульминационного момента. Под скрещенными штыками президиум съезда прошел на Голгофу. На секунду замерла серая масса землеробов и воинов, и в ответ на шорох молчания раздались святые звуки революционного гимна, сначала вполголоса, затем все сильнее и сильнее, и, наконец, зал дрогнул от оваций и приветствий первым избранником народным силою железа, уводимым от народа. И в этот момент и полупьяный Кривошеин, и отупевшие от неожиданности большевистские жандармы стали такими ничтожными пигмеями, присутствие которых никто не замечал. Ибо что значили они в сравнении с той величественной литургией, которую совершал обновленный, очищенный от всякой скверны и отныне свободный белорусский народ? Да, акт, совершившийся 17 декабря в Национальном доме, положил предел прежней страдальческой жизни белорусского народа и указал ему истинный путь к солнцу, свободе, равенству и братству, путь к национальному самоустроению. Слава тебе, Беларусь! Так успамінаў пра разгон усебеларускага з'езду яго невядомы ўдзельнік, які схаваўся пад псеўданімамі Язэп Палескі і Агасфен. Вы слухали падкаст «Радыё Свабода». Наступны выпуск праз тыдзень. Усе падкасты свабоды ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг. Ваша свабода.